Будаўніцтва атрымалася. Давай яшчэ. Цяпер мы ведаем, як упрыгожыць пакой чароўнымі кветкамі. Трэба вельмі асцярожна пырскаць чароўнай вадкасцю і дакранацца да вазона. Мгм. І я. Так. Вось. З Феечкай яшчэ трошкі папрацуем і падорым усім па чароўнай кветачцы. Так. Добрый вечер. Можно с вами погулять? Можна, толькі мы не гуляем, а працуем. Ой, я таксама хачу папрацаваць. Запамінай, трэба асцярожна пырскаць чароўнай вадкасцю і дакранацца да вазона чароўнай палачкай. Глядзі. Дико. А можно я сам паспрабую вярнуць кветачку? Давай. Трымай. Так. Раз. Чароўная кветачка, з'явіся! Ой, нічога не атрымалася. Давайте паспрабуем яшчэ. Ды не. Я ведаю, чаму ў мяне нічога не атрымалася. І чаму? А вы на мяне уважліва паглядзіце. Глядзім, Топачка. І што? Ну, вы пазналі мяне? Ну як жа цябе не пазнаць? Хіба можна Топу з кім-небудзь пераблытаць? Ты наш Топа адзіны і непаўторны. Вы праўду гаворыце? Так. Мы заўсёды гаворым толькі праўду. Ох, а мяне сёння сустрэлі знаёмыя і назвалі рыцарам. Ух ты, здорава як! Віншуем цябе, Топачка. З чым? З тым, што ты сапраўдны рыцар, гэтым трэба ганарыцца. Чаму? Я ж не на кані ехаў і не ў жалезных даспехах. А сапраўдным рыцарам можна быць і без даспехаў, і без каня. Ну што ж гэта за рыцар такі, без каня ды лату? Раней, праўда, рыцарамі называлі мужных воінаў, якія насілі цяжкія даспехі і скакалі на конях. І яшчэ ўсе рыцары павінны былі прытрымлівацца спецыяльных правілаў. І ведаеш, якіх, Топачка? Ну, напэўна, яны ўвесь час павінны былі фізкультурай займацца. Ну, каб быць моцнымі. Ну, гэта было абавязкова. Непадрыхтаванаму рыцару было цяжка насіць жалезную вопратку. Ды яшчэ ў такім выглядзе верхам на кані утрымацца. А чаму мяне рыцарам назвалі? Я ж не рабіў зарадку. Старадаўні рыцар быў вельмі ветлівы. Ён дапамагаў старэйшым і малодшым, ахоўваў дзяўчынак і не забываўся дарыць ім кветкі. Топа, ты камусьці сёння кветкі падарыў? Ды не. А можа, ты ветлівыя словы камусьці сказаў? Зараз успомню. А, не. Я сёння толькі вітаўся і жадаў добрага дня. Ну, гэта і ёсць ветлівасць. Так. Толькі гэтага мала, каб сапраўдным рыцарам называцца. Топа, можа, ты дапамог камусьці? Ну, адной дзяўчынцы яна згубіла ляльку і плакала. А ты што? Ну, а я дапамог ёй знайсці. І ты вярнуў ляльку, і дзяўчынка перастала плакаць? Так і было. Яна усміхнулася і сказала мне: «Дзякуй». Так бы зрабіў кожны рыцар, дапамог дзяўчынцы. Але для таго, каб цябе назвалі сапраўдным рыцарам, трэба зрабіць сапраўдны подзвіг. Топачка, адкрый нам сакрэт, які подзвіг ты зрабіў. Ды не рабіў я ніякіх подзвігаў. Ну, проста дапамог бабулі вялікую лейку данесці да клумбы. Топачка, ты сапраўдны рыцар. Во. Менавіта так мне бабуля і сказала. А потым яшчэ і няне Палінцы дапамог ніткі пераматваць. Ды наліў малака кошцы, якая сядзела на ганку. Ой, Топачка, сёння ты сапраўдны рыцар. Чаму? Я ж нічога незвычайнага не рабіў. Правільна, ты быў проста вельмі уважлівы да тых, хто побач. І не забываўся, што трэба дапамагчы таму, каму гэта неабходна. І яны табе аддзячылі ў адказ. Менавіта тое ж рабілі і рыцары ў даўнія часы, абаранялі і дапамагалі. Фу, здаецца, Нічога складанага. Мне нават прыемна было, калі я бачу удзячныя усмешкі. Цяпер ты наш сапраўдны рыцар, Топа. І наш лепшы сябар. Дзякуй. Толькі не забывайся быць рыцарам кожны дзень. Я буду вельмі старацца. Мне спадабалася, калі мяне рыцарам называюць. А на коні будешь вучыцца верхам скакаць? Паспрабую і буду старацца яшчэ больш добрых спраў рабіць і больш ветлівых слоў гаварыць. Вось і цудоўна, а мы табе дапаможам. Ага. Давай яшчэ раз паспрабуем кветачку начараваць. Давайте. Угу. Дакранайся. Вярнулася! А хочаш, наш сапраўдны рыцар, мы пакажам для цябе мультфільм. З задавальненнем яго разам з вамі, ды з усімі і пагляджу. Сядайце зручней, глядзім. Ну а зараз усім маленькім і вялікім рыцарам надышоў час мыць тварыкі, чысціць зубкі і класціся спаць. Топа абавязкова ўбачыць самы гераічны сон. Ці самы ветлівы. Заўтра раскажаш. Зараз не губляем час і глядзім самыя цікавыя сны. Дабранач! Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухают зоркі сплюшкі, гулі все, казкі все, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.